вечера, в общем... Ой, да что ж такое? Привитание, сябры. Салют, Яночка. Ой, будь здоровый, Тёма. Ой, дякую. А ты что, расчхаўся? Захварэў? Дай лоб помацаю. Ой, думаешь, у меня температура? Ды не. Нормальный лоб. Няма у тебя ніякай температуры. А голова не болит? Не болит. Значит, ты не хворый. А чему я тогда чхаю да чхаю? Ой, не ведаю. Ой, и со мной то же самое почало отбываться. Ой, здорово. А может, это у нас у покоя які злый чараўнік пасяліўся, які насылае на нас гэты псіх. Ой, мамочки! Добрый вечер, сябры мои. Будьте здоровы. Ай, Феечка, мы не хворые, мы, мусить, зачараваныя. И только вы нам можете дапамагчы прагнаць яго. Кого? Чараўніка, які на нас чих наслаў. Ой, вось бачыце. Зараз поглядим. Так. А што гэта феечка рабіць збіраецца? Не ведаю, можа, з дапамогай гэтага прыборчыка злога чараўніка праганяе. Ай-яй-яй, так я и думала. Что, феечка? У нашем покойчику кислорода значно меньше нормы. Кислорода? При чим тут кислород? Ай-яй-яй. А вы давно прибирались? Бачу, что давно. А мы потом приберемся. А зараз треба нешта з нашим чихом робить. Будьте здоровы, усё. Слухай мою команду. Прибрать усё, каб ніводной пылинки не засталося. И ніяких, а только так от нас чих убяжить. Ну, коли так, дык за уборку. Усё. Ну, як справи? Чхать более не хочется? Мне? Не. И мне не. Утек гэты чих от нас разом со своими чарами. Ура! Ура! А ведаеце чаму? Можа, ён не любіць чысціню? Просто не пераносить. А мы вельготную уборку зрабілі, покойчик проветрили. И кветочку для прыгажости поставили. И не только для прыгажости. А для чего яшчэ? Кветка так само нас от чиху обороняє. Ни за что не поверю. Ну як маленькая кветочка может нас оборонять? Ага. А вот глядите, каб чих до нас более не приходил, мы за чысцінёй покойчика сачыць павінны? Ну гэта мы ўжо зразумелі, феечка. Будем вельготную уборку каждый тыдзень робить, каб покойчик без пылу был. Добра. А расліны, сябры мае, адказваюць за чысціню паветра. Прибирать яго, як мы покойчик, так? Правильно, Тёма. Большасць з іх чысціць паветра ад вуглекіслага газу, а запаўняе кіслародам. Нам дыхаецца лёгка, а вось чих у такім пакойчыку жыць не можа. Пужаецца і адразу уцякае. Дык значыць, вы, калі сёння до нас прыйшлі, гэтым прыборчыкам колькасць кіслароду ў нашым пакоі вымералі. Гэта так, і была яна значна меншая за норму. А цяпер? А цяпер
Усё ў поўным парадку. Ой, дзякуй табе, кветачка. Ой, прапаную шабраваць, разам за чысцінёй сачыць. Калі вы з кветачкай дамовіліся, я прапаную паглядзець мультфільм. Ой, давайте, детки ж яго ўжо чакаюць. І мы таксама. Мультфильм. Мне так лёгка дыхаецца пасля таго, як дожджык пройдзе. І мне, я просто піў паветра, яно мне нават смачным здаецца. Як ты добра сказаў, Цёмачка. А ведаеце, чаму пасля дажджу так лёгка дыхаецца? Ну, можа, паветра кіслародам насычаецца. Я таксама так лічу. Правільна, разумнікі вы мае. Мы такія. А цяпер я ведаю, што ўсім дзеткам рабіць трэба. І што? Да сну рыхтавацца. Чысціць зубкі, мыць тварыкі і лапкі. Бацькоў пацалаваць і пажадаць ім добрай ночы. І ў ложачкі класціся, прыемныя сны глядзець, якія я вам абавязкова начарую. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.